Вітаю вас, шановні! З вами Віталій Червінський. Ми працягваем вивчаць развіццё вайсковай справы на беларускіх землях у перыяд з 13 по 16 стагоддзя. Героем гэтай лекцыі размовы стане адзін з прадстаўнікоў слаўнага княжацкага рода Алелькавічаў, князёў Слуцкіх, якія, дарэчы, карысталіся гербам пагоня. Родапачынальнікам тут быў Александр, сваякі называлі яго ласкава скарочана Оля, Алелька. Адсюль і замацавалася прозвішча яго нашчадкаў. Алелькавічы. Ён быў унукам Альгерда. Так, таго самага. Помнік якому стаіць у Віцебску. Дык вось, Альгерд пасля перамогі ў бітве на сініх водах над татарамі, ведаем такую, пасадзіў аднаго з сваіх сыноў Уладзіміра на кіеўскі пасад. У сям'і новаспечанага кіеўскага князя Уладзіміра Альгердавіча і яго жонкі Анастасіі Васильевны, унучцы Вітаўта Вялікага, і нарадзіўся той самы Алелька. У спадчыну ад бацькі Алелька атрымаў Капыль і Слуцк. Князь Слуцкі і Капыльскі вёў практычна бесперапынныя войны з татарамі, абараняючы ад іх поўдзень нашай дзяржавы. Вось такім слаўным ваяром убачыў Алельку наш беларускі мастак Міхаіл Басалыга. Сапраўдны волат зямлі беларускай. Дык і не толькі ён, увесь род Алелькавічаў праславіўся перамогамі на ратным полі. І не толькі мужчыны, але аб гэтым пазней. Найбольшая вайсковая слава гэтага рода прыпала на 15-16 стагоддзі, наш перыяд. Слуцкія князі паўдзельнічалі амаль ва ўсіх буйных бітвах і паходах ВКЛ і нават мелі свае асобныя войскі і біліся на чале іх у лакальных бітвах са знешнім ворагам і перамагалі. На жаль, некаторыя сучасныя беларусы падзабылі імёны сваіх слаўных продкаў. Напомнім, сярод Алелькавічаў многія вартыя ўвагі, але мушу спыніцца на адной асобе. І гэта будзе Юрый Алелькавіч, сын Сямёна. Чаму? Заслужыў. Пераканаецеся самі. Нават таймер на 5 хвілінку ставіць не буду. Тут цяжка будзе абмежавацца сціслымі рамкамі. Ну што, поехали! Юрый Алелькавіч, як бачым, гэты слуцкі князь пражыў роўна 50 гадоў. Здавалася б, не так і шмат. Але паглядзіце, колькі ваенных падзей у нашай краіне адбылося за перыяд яго жыцця. Просто армагеддон нейкі. Паўднёвы напрамак. Амаль бесперапынныя набегі крымскіх татараў, якія звычайна прыпадалі на канец лета, пачатак восені. На ВКЛ яны ішлі некалькімі устойлівымі маршрутамі, шляхамі. З перакопа вярталіся з палонам. З захопленых нашых продкаў прадавалі на нявольніцкіх рынках. Гарады, дзе знаходзіліся найбольш буйныя рынкі гандлю рабамі, вы бачыце на карце. Усходні напрамак. 5 паўнамаштабных войнаў супраць маскоўскай дзяржавы. Толькі уявіце сабе, 5 войнаў за 50 гадоў і паглядзіце, як у выніку паменшылася тэрыторыя Вялікага княства Літоўскага. Так было, так стала. Ну, а маскоўская дзяржава з кожнай новай вайной тэрыторыямі толькі прырастала. Маловато будет! Хто пачынаў першым? 4 вайны развязала Масква. Адну мы. Юрый Алелькавіч, верагодна, нарадзіўся якраз у год пачатку першай памежнай вайны маскоўскай дзяржавы з ВКЛ за так званую отчыну, усходнеславянскія землі Вялікага княства літоўскага, рускага і жамойцкага. Другая маскоўска-літоўская вайна была распачата маскоўцамі ў першы год 16 стагоддзя. Памятаеце, была ў нас лекцыя размова, прысвечаная зброі. Я там апавядаў вам пра рыцара, парэшткі якога знайшлі ў рацэ Віхра пад Мсціславам. Меч і даспехі захоўваюцца зараз у музеі Магілёва. Дык вось, гэта, так бы мовіць, рэха той самай вайны. У трэцяй маскоўска-літоўскай вайне ізноў агрэсарам выступала маскоўская дзяржава. Пасля чацвёртай маскоўска-літоўскай вайны ВКЛ страціла Смаленск. Цікава, што нам тады застаўся шматлікі маскоўскі палон. Масква адмовілася выкупаць або абменьваць сваіх былых ратнікаў. Мы узкие, не обманываем друг друга.
Пятай па ліку вайной стала так званая Старадубская. Вось тут ужо баявыя дзеянні распачало Великае княства Літоўскае. Спрабавала вярнуць сабе Чарнігава-Северскія і Смаленскія землі, але не зусім удала. Бачыце, у які перанасычаны войнамі, паходамі і бітвамі час жыў Юрый Алелькавіч. Пакуль быў малым, напэўна, проста чуў пра гэтыя падзеі, а калі падрос, то і сам прымаў непасрэдны ўдзел. Але аб усім па парадку. Спачатку варта распавесці пра бацьку нашага героя, пра Сямёна Міхайлавіча, якому ўдалося двойчы разбіць крымскіх татар. Можа, перамог было і болей, але захаваліся звесткі толькі пра дзве. У 1502 годзе Сямён Алелькавіч разам з падольскім ваяводам Янам Бучацкім перахапілі крымчакоў, якія ўжо нарабаваліся і рушылі назад. Гналі тых да Бабруйска, прыціснулі да ракі Уша, гэта правы прыток Бярэзіны, разбілі і вызвалілі ўвесь палон. На наступны год, 1503, крымчакі былі разбіты на рацэ Прыпяць. Але паміж гэтымі двума перамогамі адбыўся буйны татарскі набег, які, на жаль, застаўся непакараным. 30 жніўня 1503 года татары напалі неспадзявана, так што князь Слуцкі не паспеў да гэтага падрыхтавацца. Хроніка Быхаўца кажа, што пра напад ворагаў князь даведаўся, пабачыўшы іх са званіцы царквы святога Юрыя. У той набег татары дзейнічалі вельмі нахабна. За адзін дзень 6-тысячнае татарскае войска Мендыз-Гірэя, сына крымскага хана, прайшло шлях у 25 міль ад пераправы праз Прыпяць і стала ўвечары таго ж дня кашом на поле за ракою Умань. Адтуль загоны паскакалі рабаваць і браць палонных у бок Капыляня, Свіжа, Клецка. Тым часам ратнікі слуцкага князя былі размешчаны па сёлах і адрэзаны ад замка. Акрамя таго, усе табуны конскія таксама былі забраны татарамі. Як бачым, слуцкі князь парушыў першы і галоўны прынцып вайсковага майстэрства – падтрыманне войскаў у высокай баявой і мабілізацыйнай гатоўнасці. Семён Семёныч, ну што вы? З гэтым жартаваць нельга. Такім чынам, слуцкі князь нічым не змог дапамагчы сваім падданым. Сямён Міхайлавіч разам з дружынай замкнуліся ў замку, паслаўшы за дапамогай у Вільню. Адзін з татарскіх царэвічаў застаўся пільнаваць пад Слуцкам. Татарскія загоны спустошылі тэрыторыю ад Слуцка да Ішкалдзі і, не сустрэўшы супраціўлення, з палонам пакінулі нашы землі. Дапамога, пасланая вялікім князем Выкал Аляксандрам, прыйшла ўжо пасля іх адыходу. Напэўна, крымчакам спадабалася такая беспакаранасць, і праз пару месяцаў у гэтым жа годзе яны прысунуліся зноў, але атрымалі адпор. Татарскі 3000-ны загон, які прыйшоў пад Слуцк і Навагарадак, нарабаваўся ў наваколлях і вяртаўся па іншаму шляху праз Грычынскае балота. За Прыпяццю, каля Давыдгарадка, татараў з палонам і перахапіла войска слуцкага князя, якому дапамагалі таксама ваяры Альбрэхта Гаштольда і Юрыя Неміровіча. Бой быў кароткім, але плённым. Татараў разбілі, палон вызвалілі. Але крымчакам усё карціла да новых набегаў. У 1505 годзе адбылося чарговае нападзенне татараў на Слуцк. Татары мелі сваю агентуру ў Слуцку, якая перадала звесткі пра тое, што мясцовы князь Сямён разам з дружынай у гэты час адсутнічае ў горадзе. Крымчакі разрабавалі ваколіцы Слуцка і паспрабавалі ўзяць замак штурмам. Закідвалі агнём, рабілі падкопы. Гэтым разам атрымалася адна з самых працяглых аблог горада. Вось што пра гэту падзею напісаў сярэднявечны польскі гісторык Мацей Страйкоўскі. Там, пераправіўшыся праз Дняпро, сам Махмед Гірэй-Салтан сышоў пад Менск у сярэдзіну Літвы, а ў Слуцк адправіў двух сваіх братоў – Біці Гірэй-Салтана і Бурнас Салтана, якія прыйшлі ў пятніцу, у дзень свята Успення Панны Марыі, дзе ў замку замкнулася княгіня Анастасія з дзіцем Юрыем Сямёнавічам. Вакол Слуцка яны ўсё разбуралі і штурмавалі замак, ведаючы, што ў ім была толькі княгіня. Рабілі падкопы і падкладалі агонь, але случане адважна абараняліся, якіх абавязвала клятвай княгіня Анастасія, каб абаранялі ад паганскага гвалту адзінага свайго спадчынніка. Пад замкам палегла вялікая колькасць татараў,
бо ў той час у Слуцку у княгіні Анастасіі знаходзілася на службе шмат шляхты да князёў. Цытата вялікая, але тут усё важна, асабліва улічваючы, што дакладных звестак пра тыя падзеі захавалася няшмат. Дарэчы, пра гэту падзею ёсць і кароткая цытата рускага летапісца. «И хотя у татаре взять и случиск, и не могоша, биша, бо их града крепка». Ну, як вы зразумелі, абарону арганізавала жонка слуцкага князя Анастасія. Побач з Анастасіяй увесь час знаходзіўся і яе 14гадовы сын Юрый. Можна сказаць, што тут ён атрымаў свой першы баявы досвед. Тым больш, што неўзабаве, 14 лістапада 1505 года, заўчасна памёр яго бацька і абавязкі па абароне вялікіх уладанняў князёў слуцкіх перайшлі да яго і ягонай маці. Як ні дзіўна, але з гэтага часу амаль 2 дзесяцігоддзі маці і сын будуць выступаць разам амаль ва ўсіх пачынаннях. Разам яны фігуруюць і ў захаваўшыхся дакументах. Але сёння мы будзем абмяркоўваць вайсковую дзейнасць менавіта Юрыя. Праз 2 гады пасля гэтых падзей у 1507 годзе Юрый Алелькавіч ужо самастойна вызначыўся пры абароне Слуцка ад войскаў мяцежнага князя Міхаіла Глінскага. Пасля 2 адбітых штурмаў праз патаемны ход ён узначаліў смелую вылазку і нанёс адчувальную шкоду праціўніку. Успамінаеце Давыда Гарадзенскага? Таго самага, якога я прапаную зрабіць патронам беларускага спецназа. Падобным чынам, выкарыстоўваючы актыўную абарону, той бараніў ад крыжакоў замак у Гародні. 1511 год. 19гадовы Юрый Алелькавіч прыводзіць сваю харугву ў аб'яднанае войска Юрыя Радзівіла і Андрэя Неміровіча. Ва ўрочышчы Рудка пад Кіевам імі быў здзейснены нечаканы начны напад на лагер татарскага войска. Знішчылі буйны варожы загон і вызвалілі вялікі палон. Цікава, што польскі гісторык Стрыйкоўскі прыпісаў маладому Алелькавічу правадырства ў гэтай бітве, дзе па яго падліках было забіта ажно 8000 татар. Вы, напэўна, чулі пра выбітную асобу нашай гісторыі гетмана найвышэйшага Канстанціна Івановича Астрожскага. Пра яго яшчэ будзе асобная размова. Дык вось, наш Юрый быў яго надзейным паплечнікам. Ён удзельнічаў у шматлікіх яго бітвах і паходах. У чарговай вайне супраць маскоўскай дзяржавы на чале свайго почата харугвы, які налічваў 250 коннікаў, Юрый Алелькавіч спрычыніўся да разгрому маскоўскіх ваяводаў у бітве пад Оршай. Біўся на правым фланзе, якім камандаваў Юрый Радзівіл. Слуцкі князь старанна развіваў вайсковую справу. Сустракаюцца звесткі, што нават арганізаваў у Слуцку вытворчасць агнястрэльнай зброі. Меў адну з самых баяздольных адзінак у ВКЛ. Уваходзіў у склад рады Вялікага княства Літоўскага. Нават замацаваў за сабой месца па правай руцэ вялікага князя Літоўскага пасля біскупа Віленскага. Зімой 1527 года, калі на нашы землі рушыла шматтысячная арда крымскага царэвіча Малая і турэцкага пашы Ібрагіма, Юрый Алелькавіч біўся ў войску Астрожскага з крымчакамі і асманамі на рацэ Альшаніцы. Пасля нечаканага і паспяховага удару на досвідку па сонным лагеру праціўніка, менавіта слуцкі князь пазней узначаліў пагоню за рэштай праціўніка, якога дабіў каля Канева і Чаркасаў. Удзельнічаў у перапісу войска ВКЛ у 1528 годзе. Вось гэты дакумент, дзе сярод пералічаных ваяроў, а гэта 19 842 вершнікі, пераважная большасць маюць беларускія імёны і прозвішчы. Тут, згодна рэестра почтаў княжацкіх, слуцкі князь выставіў 433 кані. Юрый Алелькавіч не займаў высокай вайсковай пасады ў ВКЛ, таму, можа, і не такі вядомы ў гісторыі. Але яго асоба заслуговвае ўвагі і як военачальніка, і як палітычнага дзеяча. Слуцчакі! Вам ёсць чым і кім ганарыцца. Алелькавіч падкрэсліваў сваю незалежнасць у дзяржаве як удзельны князь. Зрабіў Слуцк адным з палітычных цэнтраў ВКЛ. У ваенных выправах выступаў асобна з вайсковым фарміраваннем, складзеным з асабіста залежных або нанятых воінаў. У паспалітае рушэнне выстаўляў ратнікаў не толькі адпаведна колькасці ўдзельнікаў зямельных надзелаў, але і дадаткова.
пабудаваў у Петрыкаве, цяпер Гомельская вобласць, на высокім беразе Прыпяці драўляны абарончы замак, які затым быў разбураны маскоўскімі войскамі падчас Старадубскай вайны. У той вайне слуцкі князь таксама прымаў чынны удзел. Выставіў 500 вершнікаў, камандаваў авангардам войска ВКЛ падчас баявых дзеянняў на Севершчыне, быў накіраваны пад Полацк для абароны паўднёва-ўсходніх межаў дзяржавы ад магчымага нападзення маскоўскіх войскаў. Акрамя слуцкага і капыльскага княстваў, валодаў вёскамі гарадзенскага павета Лішкавым і Весічамі, цяпер горад Вейсія і Літоўская рэспубліка, дзе ў 1526 годзе пабудаваў касцёл. Яго жонка Алена Гаштоль была каталічкай. Касцёл захаваўся да нашага часу. Пакінуў 2 сыноў, якія супольна валодалі бацькоўскай спадчынай. Малодшы сын Юрый на чале свайго асабістага войска да 4000 ваяроў будзе ўдзельнічаць у інфлянскай вайне, стане мецэнатам і апекуном праваслаўнай царквы, створыць пры сваім двары ў Слуцку асяродак тагачаснай беларускай культуры. Праўнучку Юрыя Алелькавіча, Соф'ю, кананізуе праваслаўная царква. Яе мошчы зараз захоўваюцца у Свята-Духавым кафедральным саборы Мінска. Ягонай маці Анастасіі Слуцкай будзе прысвечана мастацкая кінастужка з аднайменнай назвай, знятая ў 2003 годзе на Беларусьфільме. Мы мацнейшие за татараў, таму што мы абараняем нашы хаты, родных, блізкіх, дзяцей. І мы пераможам. Вось такая гісторыя. Ці варта выкарыстоўваць гэтыя веды для выхавання патрыятызму ў беларускіх вайскоўцаў? Так. А як іх зацікавіць? Усё проста. У Слуцку размешчана 30-я асобная чыгуначная брыгада. Так няхай будзе насіць ганаровае імя князёў Алелькавічаў. Ну, заслужылі ж павагу ад сваіх нашчадкаў абаронцы зямлі беларускай. І герб роду Алелькавічаў можа быць выкарыстаны як складовая частка аднаго з ваенна-геральдычных сімвалаў гэтай брыгады. Лагічна? Хто хоча даведацца болей пра князёў слуцкіх, рэкамендую манаграфію беларускага гісторыка Анастасіі Скіп'ян, якая так і называецца «Князі слуцкія». Вы згодныя, што слуцкі князь Юрый Алелькавіч заслужыў пачэснае месца ў пантэоне беларускай вайсковай славы? Ну вось і ўсё. Наступным разам пагаворым пра неадназначную асобу нашай ваеннай гісторыі, трыумфатара бітвы пад Клецкам князя Міхаіла Глінскага. Не прапусціце. Дзякую за ўвагу, за дапамогу гэтаму каналу. Не лянуйцеся ставіць падабайкі і пісаць каментарі. З вами быў Віталь Чарынскі, гонар маю. До сустрэчы.